Гэта ж тое ж самае адбываецца і зараз, што зручна сказаць, што Крым Украіна, я кажу, што Крым Украіна. Калі Сергею Ціханаўскаму, гэтаму быццам бы палітвязню, было зручна наведаць Крым, заехаўшы туды з тэрыторыі Расіі. Ну, так проста зручна. Калі зручна казаць, што Лукашенко дрэнны і дапамог Азербайджану аджаць ягоную законную тэрыторыю у Арменіі, ну, таму што зручна. Таму што звычайныя гопнікі, таму што гопніку незручна працаваць, яму прасцей там у якому-небудзь цёмнаму пераходзе гопнуць якога-небудзь лоха на тэлефон і потым гэты тэлефон дзе-небудзь на рынку прадаць, таму што яму так зручна. І па сутнасці вось гэта і ёсць уся вось гэта тое, што называюць зараз беларускай апазіцыяй, якая робіць папросту тое, што ёй зручна. А калі казаць яшчэ прасцей і ўжо больш такім прямым тэкстам, якая робіць тое, за што атрымлівае грошы.